1 кастрычніка аўторак у эфіры Белсат-Зум Віталь Бабін. Вітаю і запрашаю на навіны і аналітыку па-беларуску без цэнзуры. Літва чакае выдачы ордэра на арышт Лукашэнкі, калі гэта адбудзецца. Вызваляюць месцы для наступных палітвязняў. Праваабаронцы палічылі колькасць затрыманых за апошнія 2,5 месяцы. Лукашенко запрасіў у Менск Сі Цзіньпіна, пра што хоча паразмаўляць дыктатар з кіраўніком Кітаю. Лукашенко прыняў даверчыя граматы ад амбасадараў 9 замежных краінаў. На сустрэчу з ім у Менск прыехалі дыпламаты з Алжыру, Бурунді, Кітаю, Сербіі і Уругваю. Выступаючы перад амбасадарамі, Лукашенко акцэнтаваў увагу на гасціннасці і міралюбнасці беларусаў, ды ўзгадаў увядзенне бязвізавага рэжыму для грамадзянаў 35 еўрапейскіх краінаў. Казаў ён і пра заходнія санкцыі, якімі, цытата, душаць Беларусь. А таксама заявіў, што чарговай падставаю для нападак на нашу краіну стане прэзідэнцкая кампанія 2025 года. З намі на сувязі Дмітрый Балкунец, палітолог. Дмітрый, вітаю вас. Да, прывітанне. Сёння даверчыя граматы у Лукашэнку ўручыў у тым ліку і пасол Сербіі. Ці гэта значыць, што гэта еўрапейская краіна прызнае легітымнасць беларускага дыктатара? Так, зразумела, яны такім чынам падкрэсліваюць, што яны прызнаюць яго легітымнасць, і гэта не адзіная краіна ў Еўропе, якая яго прызнае. Таксама мы памятаем Швейцарыю, там іншыя, магчыма, ёсць краіны. Вось таму, гэта такія стасункі, што называецца realpolitik. І ў гэтым сэнсе Лукашенко мае нейкія стасункі не толькі з краінамі, якія яму вось такія робяць крокі, але ёсць і іншыя прыклады, калі амбасады працуюць у Беларусі, гандаль ёсць, і нават і нейкія дыпламатычныя перамовы адбываюцца паміж рознымі палітыкамі ці нават афіцыйнымі такімі, але гэта часам не публічныя такія стасункі. Александр Лукашенко разом з тым запрасіў праз амбасадара Кітаю Сі Цзіньпіна ў Менск. Ці ёсць яму пра што пагаварыць, як лічыце? Вельмі цікава, што ён сёння прымаў кітайскага амбасадара новага, таму што іншы сышоў, і сёння 75 год Кітай адзначае з моманту стварэння сваёй, можна так сказаць, аднаўлення сваёй незалежнасці. Але што цікава для Лукашенко, гэта таксама такі цікавы сігнал, таму што, напрыклад, Кітаю некалькі дзён таму такія ўзнагароды атрымалі некалькі вядомых асоб у свеце. Напрыклад, былы прэзідэнт Бразіліі, яны атрымалі вялікія кітайскія ўзнагароды як людзі, якія зрабілі вельмі шмат карыснага для кітайскіх адносін. Але Лукашенко, які кожны раз расказвае, што Кітай гэта для яго вялікі сябар, і Кітай вельмі яго ролю ацэньвае. Кітай ніколі ніякіх узнагародаў для Лукашенкі, наколькі я памятаю, не даваў. Вось, гэта таксама паказчык, што для Кітая Лукашенко ўвогуле не існуе як нейкі палітык, з якім можна аб чымсьці размаўляць. І для Кітая вельмі важная ўсё ж такі роля Беларусі як краіны бяспечнай для гандлю, для менавіта транзіту з еўрапейскімі краінамі. А Лукашенко сёння з'яўляецца такой перашкодай. І тое, што вось адбываецца і на мяжы, і міграцыйны крызіс, і вайна, і тое, што Лукашенко, нават калі заява атрымана з боку Літвы ў МУС, гэта таксама паказчык таго, што для Кітая такія кампаньёны не патрэбныя, таму што гэта перашкода для бізнеса. І нават калі нейкія дыпламатычныя стасункі ёсць, але мне здаецца, калі мы разглядаем бізнес-пазіцыю, то ніводны інвестор, ён не будзе ніколі ўкладваць у краіну, дзе ёсць вялікі рызыкі палітычныя ў тым ліку. Але вось калі казаць менавіта пра гэта мігранцкі крызіс, Лукашенко апраўдваецца нібыта перад Кітаем, кажа, што гэта мы вымушаныя даваць ім нейкі прытулак, аб іх клапаціцца, бо іх у еўрапейскім звязе ніхто не прымаецца, няма тут нейкага крывадушча. Я думаю, што гэта такое апраўданне з боку менавіта Лукашэнкі, таму што Кітай атрымаў вельмі такія матэрыялы, у якіх былі акрэслены ўсе
прычыны міграцыйнага крызісу, былі паказаны таксама і дакументы, якія пацвярджаюць тое, што гэта менавіта такі крызіс, які створаны Лукашэнкі з боку Лукашэнкі. І вось мне здаецца, у гэтай сітуацыі для Лукашэнкі зараз важна паказаць, што гэта не ён. Але мне здаецца, ўсё ж такі гэта тое, што ён зараз кажа гэта на публіку, але ўсё ж такі, калі адбываюцца, магчыма, нейкія зачыненыя пераговоры за зачыненымі дзвярмі, то там іншыя пытанні задаюць Лукашэнкі. Зараз да пачатку выбараў, калі там разглядаць, што яны будуць у лютым наступнага года, то да іх пачатку застаецца менш за 2 месяцы. І сёння бачна, што Лукашенко вельмі нервуецца, і для яго трэба атрымаць нейкую падтрымку з боку Расіі і Кітая. А ці патрэбен сёння Лукашенко для гэтых краін, улічваючы тыя праблемы, якія ён стварае для краін, якія Беларусь разглядаюць як стратэгічнага партнёра з боку такой лагістычнай сітуацыі. І Лукашенко тут стварае вельмі вялікія праблемы менавіта для Кітая ў першую чаргу. Мне здаецца, гэтае пытанне можа неяк паўплываць на тое, ці будзе Лукашенко ўвогуле удзельнічаць у наступных выбарах прэзідэнцкіх. І мне здаецца, Кітай тут можа зіграць вельмі такую вялікую ролю. То бок, на ваш погляд, в прынцыпе, Кітай праз Крэмль ці наўпрост можа забараніць Лукашэнку вылучацца на пасаду прэзідэнта Беларусі? Забараніць і не можа. Лукашенко можна пайсці і рабіць тое, што ён жадае, але Кітай можа паўплываць на пазіцыю менавіта Лукашэнкі і на пазіцыю Крэмля. Таму што сёння мы бачым, Крэмль ён залежны ад Кітая вельмі моцна, і калі Кітай будзе нейкія такія меседжы таксама да Пуціна дасылаць, то я думаю, што гэта будзе мець такое ўздзеянне на тых людзей, якія прымаюць рашэнне па будучыні менавіта Лукашэнкі, таму што ён без падтрымкі знешняй сёння не мае ніякай нават легітымнасці з боку вся яго легітымнасць знешняя гэта з боку Расіі, гэта грошы, якія ён атрымлівае, гэта падтрымка, якую там ліку ён ад Кітая атрымлівае і палітычную, і эканамічную. Але калі гэтага пазбавіцца, то яго шлях будзе ў Гаагу. Ён гэта таксама разумее, таму ён павінен будзе неяк успрымаць тыя сігналы, якія да яго могуць з сходу прыйсці. Таму што у іншым выпадку яму ніхто гарантый ніяк не дасць. А Кітай і Расія, магчыма, яму могуць даць такія гарантыі бяспекі на выпадак, калі ён сыдзе з пасады. Разам з тым, сёння Лукашенко сустракаўся з гендырэктарам МАГАТЭ Рафаэлам Гросі і сказаў, што Беларусь гэта міралюбівая краіна, што мы ніколі не збіраліся захапіць, да прыкладу, Чарнобыльскую атамную электрастанцыю, як пра тое нібыта кажуць ва ўкраінскіх медыях. А калі ўсё ж такі уявіць сабой, што такое магло быць, якім чынам? Ці ёсць нейкія падставы аб тым, каб думаць, што рэжым Лукашэнкі і Пуціна могуць захапіць Чарнобыльскую АЭС? Калі Лукашенко разважаў пра сітуацыю, магчыма, якая склалася ў лютым 2022 года, то так, магчыма, у Пуціна былі планы захапіць не толькі Чарнобыльскую АЭС і ўсе рэгіёны Украіны, і, магчыма, Лукашенко пра гэта казаў. Але, мне здаецца, так, Беларусі не патрэбна Чарнобыльская АЭС, таму што гэта сітуацыя была б вельмі жудасная, таму што ў Беларусі няма рэсурсаў, каб гэту станцыю там неяк абслугоўваць, але гэта была б акупацыя тэрыторыі, і навошта Беларусі атамная станцыя, тым больш якая не працуе. Таму, мне здаецца, гэта такая рыторыка, яна больш носіць такі папулісцкі характар, але візіт, магчыма, звязаны з тым, што МАГАТЭ часам праводзіць такія візіты, кіраўнік гэтай арганізацыі, для таго, каб абмеркаваць, якія ёсць планы по атомной энергетике. Магчыма, яны абмяркоўвалі таксама будаўніцтва другой атомной электрастанцыі, таму што, я нагадаю, ёсць планы такія і ёсць грошы нават выдаткаваныя на будаўніцтва другой электрастанцыі ў Беларусі, тым больш, што гэтыя грошы яны некалькі год таму былі Беларусі уже перададзены, але яны там на нейкіх рахунках знаходзяцца ў Расіі, і гэтыя грошы дастатковыя для таго, каб пабудаваць другую станцыю. Магчыма, яны гэта абмяркоўвалі. Ну што ж, пабачым далей, як будуць развівацца падзеі з атамнай станцыяй і, канешне ж, з ейнай бяспекай. Ну і ў будучым, калі такая другая станцыя з'явіцца агулам. Дзякуй вялікі за гэтую размову.
Ці магчымы разрыў дыпламатычных дачыненняў паміж афіцыйным Менскам і Вільняй пасля звароту Літвы ў міжнародны крымінальны суд з просьбай расследаваць злачынствы рэжыму Лукашэнкі? На гэтае да і іншае пытанне ў інтэрв'ю журналісту Белсату Ігору Кулею адказаў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік НАУ Павел Латушка. Цалкам размову можна будзе паглядзець на нашым YouTube-канале, а цяпер фрагмент. Беларускія дэмакратычныя сілы самыя не маглі падаць гэтых дакументаў, так, не маюць суб'ектнасці пэўнай дзеля таго, каб гэта зрабіць. Гэта зрабіла Літва. Цяжка было знайсці партнёра, які пагадзіўся зрабіць вось гэты унёсак. Ёсць пэўныя рызыкі для Літвы як краіны, так, у сувязі з тым, што гэта яны падалі ў міжнародны крымінальны суд. Гэта была папярэдняя праца, як я сказаў, некалькі месяцаў. Пазней першая сустрэча у нас адбылася ўжо такая прадметная ў верасні 2023 года ў Міністэрстве юстыцыі Літвы. І ад гэтай сустрэчы пайшлі дзеянні. Пайшла канкрэтная праца, штотыднёвая, штодзённая камунікацыя з Міністэрствам юстыцыі Літвы, іх абсалютна адмысловая, незалежная запрашэнне міжнародных экспертаў, ацэнка і прыняцце гэтага рашэння ўрадам Літвы. Дарэчы, у сваім прэс-рэлізе Літва кажа пра тое, што іх мэтаю таксама з'яўляецца прыцягнуць Лукашэнку да адказнасці, выдаць ордэр на арэшт Лукашэнкі. І гэта таксама ўпершыню. Зацытаваны міністр юстыцыі Літвы ў гэтым прэс-рэлізе, ён кажа, мы чакаем на выдачу ордэраў, тым ліку на Лукашэнку. Да, гэта важна. Важна разумець, што да гэтага прыйдзе. Мы, конечно, сёння з вами не адкажам на пытанне, калі гэта адбудзецца. Але таксама ад нас залежыць, як хутка гэта можа адбыцца. Вы зараз узгадваеце Літву, але вы спрабавалі з іншымі партнёрамі, з Польшай, з іншымі краінамі? Спрабавалі яшчэ на этапе тады 23-го года? Так, мы працягваем супрацоўніцтва. Дарэчы, бліжэйшым часам у нас адбудзецца сустрэча з міністрам юстыцыі, генеральным прокурорам Польшы Адамам Боднарам. І падчас гэтай сустрэчы ўжо не першы раз мы будзем абмяркоўваць гэтае рашэнне. Я не хацеў бы ўваходзіць у дэталі, бо гэта суверэннае, незалежнае права кожнай незалежнай дзяржавы прыняць той ці іншы бок. Мы размаўлялі пра гэта на гэтым тыдні, на мінулым тыдні, прабачце, у Міністэрстве замежных спраў з палітычным дырэктарам МЗС Польшы, з прававым дэпартаментам. Я размаўляў пра гэта з міністрам замежных спраў Латвіі. Так што мы размаўляем і з іншымі дзяржавамі. Я прывёў прыклад Нідерландаў, Швецыі і так далей. Гэтай краіны я магу пералічваць і пералічваць. Але зараз, калі яны бачаць прыклад адной дзяржавы, якая ўжо зрабіла гэты крок, яна перайшла гэты рубеж, гэта значыцца, это адкрывае большай магчымасці для іх, для прыняцця іх прававых рашэнняў. Як думаеце, Літва будзе мець нейкія наступствы з боку Менску, напрыклад, разрыў дыпламатычных адносінаў, пра які шмат хто гаворыць у кантэксце таго, што сёння адбылося? Дыктатар слабы. Ён не пойдзе на гэта. Калі пойдзе, гэта будзе велічэзная памылка. Памылка, я думаю, фіаска поўная міністра Лукашэнкі Рыжэнкова. Таму што разрыў дыпламатычных адносінаў з Літвой будзе азначаць фактычна разрыў адносінаў з Еўрапейскім Саюзам. Літва з'яўляецца сябрам Еўрапейскага Саюза. Калі Лукашэнка хоча абвастрыць гэтыя адносіны, проста іх ліквідаваць, паставіць іх і ўжо ўвогуле ў крытычны стан, то ён пойдзе на гэта. Я думаю, што яны будуць шукаць іншыя спробы. Мы ведаем, што ўжо адбылася нарада, яны нават не адна, дзе яны абмяркоўвалі гэтую сітуацыю, яны рыхтуюць нейкія дзеянні, пажывем, пабачым. Але важна падкрэсліць, што Літва вельмі моцна стаіць на сваёй пазіцыі. Вы ўсё ж такі не адказалі на пытанне. Гэта шок для Менску, таму што калі за цэлы дзень, у іх было 2 тыдні, мінімум 2 тыдні, яны ведаюць пра тое, што Літва будзе падаваць дакументы ў міжнародны крымінальны суд. Сёння няма ніякай рэакцыі за цягам цэлага дня. Ужо б маглі што заўгодна за гэтыя 2 тыдні напісаць. А нам все равно, ці яшчэ штосьці. Нічога няма, маўчок. Я думаю, што шок для Лукашэнкі. Лукашенко хацеў увайсці ў гісторыю як першы прэзідэнт незалежнай Беларусі. І ён выканае сваю мару. Ён войдзе ў гісторыю. Але ён войдзе сапраўды як апошні дыктатар у Еўропе. Ён войдзе ў гісторыю як міжнародны злачынец, які здзейсніў сотні тысяч злачынстваў супраць беларускага народа. Ён войдзе ў гісторыю як тая асоба, якая панясе адказнасць за гэтыя злачынствы. Пытанне толькі часу, ці адбудзецца гэта заўтра, ці паслязаўтра. Але напэўна, гэта ўжо адбудзецца. Вярнуць гэтую справу з міжнароднага крымінальнага суду немагчыма. Ён вельмі баіцца паўтарэння гісторыі Мілошевіча. Мілошевіч не дажыў да гэтага суда. Я жадаю, каб ён дажыў да гэтага суда, каб мы, беларусы, пабачылі яго за кратамі у Газе,
тут недалёка, дзе адбываюцца судовыя паседжанні. А лепш за ўсё, каб мы ўсе ў прамым эфіры маглі наглядаць, як будуць судзіць гэтую пачвару у Беларусі. Калі ўсе мы сапраўды даведваемся, колькі злачынстваў ён здзейсніў. Мы жылі як нармальныя людзі. Мы хацелі выказаць сваім голасам права выбіраць іншую ўладу. Мы зрабілі гэты выбар. У выніку што мы атрымалі? Нас білі, катавалі. Ён рабіў гэта не на працягу гэтых 4 гадоў. Мы разумеем, што на працягу дзесяцігоддзяў. І ён вымусіў беларусаў таксама уцікаць з краіны. Гэта велічэзны удар па дзяржаўнасці, гэта велічэзны удар па будучым нашай Беларусі. І ён таксама за гэта павінен несці адказнасць. За смерці, за гвалт, за катаванне, за забойствы, за ўсё, што ён робіць у нашай краіне. Ён павінен за гэта панесці адказнасць. Дэмакратыя у Беларусі ніколі не пераможа, пакуль не наступіць адказнасць. Вы сістэму ведаеце вельмі добра, вы былі часткай гэтай сістэмы. Як яна адрэагуе? Што ў галовах чыноўнікаў, вось якія вакол Лукашэнкі? Можа, нават не на самых высокіх пазіцыях, а... Тут пытанне страху. З аднаго боку, яны баяцца Лукашэнкі, бо ён тут побач разам, рэальны. Ён можа пакараць іх за тое, што яны яму не падпарадкоўваюцца. З іншага боку, пагроза крымінальнай адказнасці. Яна нібы далёкая, але кожны будзе гэта ўзважваць. З іншага боку, ён будзе старацца рабіць так, каб трошки адсоўвацца ад тых дзеянняў, якія патэнцыяльна могуць трактавацца як міжнародныя злачынствы супраць чалавечнасці. І гэты кіраўнік, гэтая асоба будзе старацца не падпісваць дакументы, аддаваць свайму намесніку. Хтосьці прыме рашэнне зайсці гэтай сістэмы. Тыя новыя, якія будуць прыходзіць, яны будуць 10 разоў думаць, ці варта ісці гэтую сістэму. Гэта будзе перманентна разбураць сістэму. Да, гэта не будзе так на нашых вачах, што вось пачне рассыпацца. Але калі прыйдзе крытычны момант, вось пра тое, што вы расказалі пра Мілошавіча, у гэты крытычны момант ты, хто побач з ім, дзеля таго, каб уратаваць сабе, я лічу, што гэта верагодны сцэнар, затрымаюць Лукашэнку і выдадуць яго міжнароднаму правасуддзю. І вось гэтая пагроза для яго існуе. Яна існуе і ў яго службе бяспецы, яна існуе ў КДБ, яна існуе ва ўрадзе, яна ў Міністэрстве ўнутраных спраў, яна існуе ўжо сёння рэальна вокал. Мы не ведаем гэтых людзей. Нават, можа, яны зараз не ведаюць, што яны будуць у стане гэта зрабіць, але яны гэта зробяць. Так, як гэта было, напрыклад, у Аргентыне, калі пракурор Штрасера, хіба ягонае прозвішча, таксама быў знутры сістэмы і пазней судзіў усіх гэтых людзей. Але вы не думаеце, што гэта можа мець адваротны эфект? Напрыклад, калі Лукашенко будзе спрабаваць кожнага, хто побач з ім, запэцкаць у гэтых злачынствах, каб яны пазней не маглі застацца непакарана, каб яны ведалі, што для іх гэты квіток на гэты цягнік ужо ёсць. Яны не могуць ад яго адмовіцца. Ну, гэта будзе разбураць сістэму. Гэта можа давесці да абсурда сітуацыю. Абсурд у гэтай сітуацыі можа справакаваць выбух. Так што крытычнасць гэта будзе ўзрастаць. Я ў гэтым перакананы. Рэжым Лукашэнкі хваліцца паступовым вызваленнем палітзняволеных, але ці зменшылася іх колькасць насамрэч? Праваабарончы цэнтр «Вясна» параўнаў лічбы тых, хто вызваліўся, і тых, хто трапіў за краты за амаль 2,5 месяцы. Гэтак з 3 ліпеня да 16 верасня за 4 хвалі памілавання сваіх апанентаў рэжым выпусціў 115 асобаў. З іншага боку, за гэты час праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі 142 асобы. Сярод іх людзі рознага ўзросту і сацыяльнага статусу, якіх абвінавачваюць паводле шэрагу палітычных артыкулаў. У нашу студыю Белсат Зум завітаў Андрэй Стрыжак, сузаснавальнік фонду «Байсол». Андрэй, вітаю. Уласна, 115 вязняў выйшлі на свабоду па памілаванні, 142 асобы судзілі. Гэта, бадай, галоўнае, што трэба ведаць пра міласэрднасць рэжыму. Як ацэньваць вось гэтыя лічбы? Слухайце, часам бываюць закіды ў мой бок, што я занадта шмат удзяляю ўвагі матэматыцы, але яна такая суворая навука, і мы бачым, што лічбы не сходзяцца. Для мяне сапраўднай міласэрднасцю і гуманізмам будзе, калі першая лічба будзе 1500 як мінімум, а другая будзе 0. Калі спыняцца рэпрэсіі, тады можна будзе сказаць, што пайшла нейкая адліга і ёсць нейкія прасторы для магчымасцяў, для таго, каб размаўляць пра нейкія змены ў адносінах да рэжыму Лукашэнка. Пакуль мы бачым, што усе гэтыя спробы неяк зрабіць яго больш чалавечным праз гэтыя
вызвалення людзей. Гэта хутчэй нешта касметычнае і вельмі умоўнае. Пры гэтым, канешне, трэба пагадзіцца, што кожны чалавек, які выходзіць зараз з турмаў, гэта для нас радасць і шчасце, таму што чалавек не будзе больш сидзець у вязніцы, не будзе губляць там здароўе і свой час. Але не трэба забываць і пра тых 142 чалавекі, якія якраз у гэты перыяд селі на ноў. Разам з тым, вось праваабаронцы з Дысsident BY паведамляюць, што былых палітвязняў, якія выйшлі на свабоду, актыўна вярбуюць КДБшнікі. І вось Александр Азараў у інтэрв'ю Белсату заявіў пра тое, што гэта робіцца дзеля таго, каб даведацца шляхі эвакуацыі гэтых палітвязняў у краіны еўразвязу. Што ў фондзе BuySol пра гэта ведаюць? Калі казаць пра агульную сітуацыю, то выглядае на так. Спробы вербоўкі, спробы нейкай інфільтрацыі, яны існуюць заўсёды. Таму што гэта спецыфіка працы спецслужбаў. Яны хочуць ведаць, якім чынам грошы трапляюць у Беларусь, якім чынам людзі выязджаюць з Беларусі, якім чынам увогуле ўся дапамога пабудаваная. Зараз сітуацыя такая. Скончваецца 3-4гадовы цыкл адсідак людзей, якія атрымалі свае тэрміны на самым пачатку рэпрэсій, калі давалі вось такія тэрміны. Тады, звычайна, больш за 5 год нікому не давалі. То зараз у 8-12 гэта нармальная, на жаль, практыка. І гэтыя людзі масава выходзяць. Акрамя памілавання, у нас ёсць яшчэ цэлы поток людзей, якія выходзяць проста па часе. І адбыўшы свой тэрмін цалкам. І сітуацыя выглядае такім чынам, што іх проста шмат гэтых людзей. А чым больш людзей, тым больш магчымасцяў з кімсьці папрацаваць. І ясна, што калі людзей выходзіць менш, значыцца менш спробаў вербоўкі. Зараз іх стала больш. І ясна, што перад новай палітычнай кампаніяй, якая адбудзецца ў 25-м годзе ў Беларусі, Лукашенко хоча падціснуць яшчэ больш гэтыя гайкі. І ясна, што выдзяляецца больш грашэй і больш высілкаў на тое, каб перарубіць усе магчымыя сувязі паміж беларусамі замежжа і беларусамі ўнутры краіны. А гэта і дапамога, і гэта эвакуацыя таксама. А як вы забяспечваеце сваю працу, калі трэба эвакуяваць нейкага з былых палітвязняў, і вы можаце падазраваць, што гэты чалавек ужо завербаваны КДБ? Для нас заўсёды гэта выклік, з якім мы працуем вось ужо 4 гады, і заўсёды ёсць пэўная сістэма, па якой мы верыфікуем людзей. Безумоўна, яна не дае 100% гарантыі на тое, што чалавек не завербаваны, не перадае нейкую там інфармацыю. Але тое, што мы можам са свайго боку рабіць, мы робім. І мы ўвесь час знаходзімся ў камунікацыі, каардынацыі з нашымі партнёрамі па кааліцыі хуткай гуманітарнай дапамогі, з якімі абмяркоўваем тыя ці розныя сітуацыі, тыя ці розныя кейсы, у якіх дастаткова добра бачна, як працуе сістэма, як працуюць сілавікі. Ёсць пэўныя почеркі, па-першае, а па-другое, ёсць пэўныя для нас маркеры, на якія мы арыентуемся ў сваёй працы. Прыкладна, які працэнт з тых людзей, якія вызваліліся па памілаванню, звяртаюцца да вас для таго, каб эвакуявацца з Беларусі? Я дакладную лічбу назваць не магу, але магу сказаць, што гэта дастаткова вялікая колькасць людзей, і з гэтым звязана тая сітуацыя, што я рабіў заяву на мінулым тыдні пра падвышэнне заявак у нашай арганізацыі ад 50 до 80%. У першую чаргу, канешне, гэта эвакуацыя, гэта разавая дапамога людзям, якія вызваліліся са зняволення, і гэта персанальныя зборы. Па персанальных зборах вось на сённяшні дзень уже хіба нават больш чым 80%, уже до 100% рост адбыўся. Бо людзі выязджаюць, хтосьці выязджае нават сам, калі мае такую магчымасць. Ясна, што яны апынаюцца ў сітуацыі пачатку новага жыцця, і ім патрэбны нейкія рэсурсы. Таму гэта абсалютна натуральная сітуацыя, што зараз іх будзе больш. Больш людзей выходзіць, значыць, і больш заявак. Яшчэ рэжым робіць усё магчымае, каб былыя палітвязні альбо тыя, у якіх тэрмін ужо падыходзіць да канца, працягвалі сядзець у турмах, у калоніях, як з Дмітром Дашкевічам гэта адбылося, вось год і 3 месяцы дадатковага тэрміну му дадалі, Паліну Шэрэнду-Панасюк зноўку будуць судзіць. Гэта адбываецца з вядомымі палітвязнямі ці таксама з тымі, пра якіх медыі і мы з вамі не ведаем? Самае галоўнае, гэты інструмент выкарыстоўваецца супраць вядомых палітвязняў, але трэба разумець таксама, што залежыць вельмі шмат чаго ад адэкватнасці альбо неадэкватнасці тых ці іншых адміністрацый калоніі. Зразумела, што ўсе гэтыя людзі так ці інакш яны ўдзельнічаюць у катаваннях і нечалавечым абыходжанні з палітвязнямі, але некаторыя вельмі моцна шчыруюць на гэтым тле. І часам бывае так, што такога кшталту прымяняецца такога кшталту взыскання да людзей, якіх мы не надта добра ведаем. Проста іх адносіны з адміністрацыяй склаліся такім чынам, што іх хочуць наказаць больш. Але, безумоўна, канешне, больш выкарыстоўваецца гэты артыкул для таго, каб ушчучыць яшчэ больш пакараць вядомых палітвязняў. І гэта для мяне насамрэч вельмі добры маркер таго, што ні пра нейкія паслабленні, ні пра гуманізм, ні пра нейкую там, не ведаю, адлігу гутаркі ўвогуле не ідзе. Таму
што яны гатовы катаваць людзей і бясконца трымаць іх у турмах столькі, колькі яны захочуць. Катуюць нават людзей сталых. Сёння акурат дзень сталых людзей адзначаецца, і вось па апошніх дадзеных не менш чым 42 чалавекі, узрост якіх дасягнуў ужо 60 гадоў, утрымліваюцца ў беларускіх турмах. Гэтыя людзі таксама выходзяць на свабоду, перыядычна гэта здараецца, ці яны таксама звяртаюцца да вас па дапамогу па ней? З гэтай катэгорыяй працаваць складаней, таму што вельмі часта там ёсць тэхналагічны бар'ер, гэтыя людзі не надта добра валодаюць тэхнікай і могуць онлайн кудысьці звяртацца. Таксама хачу акрэсліць, што сярод такіх людзей немала тых людзей, якія селі ў турмы за так званыя каментары. Ну, бо вы ведаеце, усе, хто працавалі сацыяльнымі сеткамі ў Беларусі і ўвогуле разумеюць, як яны працуюць, могуць адзначыць, што в аднакласніках людзі значна больш шчырыя і размаўляюць адзін з адным. Ясна, што там вельмі часта абмяркоўваюць нейкія рэцэпты, іконы ці там Пуціна, але людзі і каментуюць вельмі актыўна ўсё, што бачаць. І калі ішла вось гэтая хваля пакаранняў невінных у Беларусі, то старэйшыя людзі, яны каментавалі актыўна, і вось за гэтыя каментары часта траплялі ў турмы. Таму ў іх дастаткова кароткія тэрміны, часта, не заўсёды, канешне, ёсць людзі, якія велізарныя тэрміны атрымалі за розныя рэчы. Але вось ёсць такая характарыстыка, што гэтыя людзі хутчэй сядзяць кароткі нейкі тэрмін. Калі яны выходзяць, то тут вельмі складанае пытанне, бо людзі, як правіла, на пенсіі, і мы бачым, што лукашысцкая ўлада хоча гэтых пенсій пазбаўляць, ну, прынамсі, вось уже сілавікоў пачалі наўпрост сказаць, што яны будуць пазбаўляцца, калі выязджаюць недружественныя краіны. А што будзе з іншымі пенсіянерамі? Я думаю, што будзе прыблізна той самы сцэнар. Як іх тут адаптоўваць? Як ім тут пачынаць новае жыццё? Гэта вельмі складанае пытанне. Я думаю, што тут яшчэ праблема ў тым, што іх колькасць пакуль не надта вялікая, і для вырашэння такіх пытанняў патрэбныя нейкія кропкавыя ўключэнні. Як толькі колькасць людзей будзе большая, я думаю, што і офіс, і кабінет Ціхановскай павінны выходзіць на ўзровень урадаў, каб прымаць нейкія такога кшталту рашэнні. Мы зараз не толькі з пенсіянерамі сутыкнуліся з такой праблемай, яшчэ, напрыклад, беларускія добраахвотнікі, ветэраны, якія выходзяць са строя праз раненне, напрыклад, ім вельмі складана адаптавацца тут у Польшы ці ў Літве. Але працуем над гэтым. Прызначаная прадстаўнічка па сацыяльных пытаннях асобна падкрэслівае, што гэта будзе накірунак вельмі важны, прынамсі вось па добраахвотніках будзе ісці праца, распрацаваная стратэгія разам з самімі добраахвотнікамі. Я думаю, што можа быць в бліжэйшым часе мы пабачым яшчэ такую ж і па пенсіянерах. Разам з тым, вось былая ўжо прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Ольга Гарбунова сцвярджае, што паколькі Лукашенко памілуе людзей, то непасрэдна перад выбарамі узровень рэпрэсіяў мусіць зніжацца, ці ў фондзе Байсул могуць пагадзіцца з такім? Пакуль мы не адзначаем такой тэндэнцыі. Мы бачым, што сітуацыя стабільна дрэнная. Не магу сказаць, што ідзе зараз нейкая лавінападобнае павелічэнне гэтых рэпрэсій. Яны проста супадаюць з пікамі выхада людзей і змены іх статуса. Ну, як бы атрымліваецца так, што калі гэтыя людзі сядзяць у турмах, то шмат таго, што з імі адбываецца, мы не бачым. Калі яны выходзяць на волю, тады пачынаюцца сведчанне пра перавышэнне паўнамоцтваў падчас дадатковага нагляду, які назначаецца людзям, што людзей прыходзяць і ўвесь час турбуюць сярод начы, у дзень пад камеру запісваюць, што яны робяць, і часам гэта прыводзіць да таго, што яны выязджаюць. Вось, напрыклад, як з Леонідам Судаленко было, што яго менавіта такім чынам фактычна катавалі. То есть увесь час прыходзілі да хаты, разбуралі ягонае асабістае жыццё. І мы бачым гэтыя рэчы, яны сталі больш відныя. З іншага боку, ёсць новыя стратэгіі, новыя тактыкі, як працуе ўлада. Напрыклад, адмена продажу маёмасці людзей, якія з'яўляюцца членамі сям'і тых ці іншых палітвязняў. Вось як было з Ірынай Чарняўкай, напрыклад, калі жонкай Павла Мажэйкі, калі прададзеную кватэру проста нулявалі продаж і аргументавалі гэта тым, што вот это сумесна нажытая маёмасць. Так што ўлада вельмі крэатыўная ў гэтых падыходах. Бачна, што новая каманда Рыжынкова-Петкевіч працуе ў гэты бок, і я абсалютна не згодны з тым, што зараз будзе нейкая значная лібералізацыя ці адліга, таму што яны проста не могуць спыніцца. Яны ўжо набралі гэты рух, гэты лакаматыў рэпрэсій, ён не спыняецца, таму што гэта іх натуральны стан на сёння. Дзякуй вялікі за гэтую размову і за вашу працу, канешне. Дзякуй. На гэтым у нас усе навіны. Дзякую за ўвагу. Да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах.